За чвэрць стагоддзя Гомельскі дзяржаўны медыцынскі ўніверсітэт выпусціў больш за 6 тысяч спецыялістаў. Зараз гэта высокакваліфікаваныя ўрачы, якія працуюць у бальніцах і паліклініках нашай краіны. Перад пачаткам размеркавання традыцыйная фотасесія лепшых сёлетніх выпускнікоў ВНУ, стыпендыятаў спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. За поспехі ў вучэбнай і навуковай дзейнасці будучы анестэзіёлаг-рэаніматолаг Вольга Курбацкая і хірург Максім Шастапалаў уключаны ў банк даных адоранай моладзі. Я з дзяцтва хацела быть врачом. С детства считала, что это достаточно достойная профессия, это высокая профессия, помогать людям. Сейчас я выбрала специальность анестезиолога-реаниматолога. Это специальность, как ни одна из многих о этом говорит, о помощи людям. Я уже больше 3 лет работаю в Гомельской областной клинической больнице в ортопедо-травматологическом отделении. Вот, занимаюсь активно научной деятельностью и также неплохо учусь. Если дело действительно нравится, то как бы и душой, и телом полностью отдаешься делу. На пасяджэнне па размеркаванні прыйшлі каля 570 студэнтаў лячэбнага і медыка-дыагнастычнага факультэтаў. Камісія прымала рашэнне з улікам іх вучэбнай паспяховасці, удзелу ў навукова-даследчай дзейнасці, месца праходжання практыкі, сямейнага становішча і месца жыхарства, а таксама асабістых пажаданняў. Выбар напрамку прафесійнай дзейнасці будучых урачоў вызначаўся пералікам медыцынскіх спецыяльнасцяў інтэрнатуры, зацверджаны Міністэрствам аховы здароўя. У асноўным сёлетнія выпускнікі накіраваны ў бальніцы і паліклінікі ў Гомельшчыны, а таксама іншых рэгіёнаў краіны. Штогод Гомельскі дзяржаўны медыцынскі ўніверсітэт уносіць значны ўклад у забеспячэнні Беларусі кваліфікаванымі медыцынскімі кадрамі, у тым ліку і вузкай накіраванасці, недахоп якіх яшчэ адчуваецца. З кожным годам кадровая ситуация улучшается в системе здравоохранения. И, конечно, работают над этим 4 вуза, в том числе вклад свой носит и Гомельский медицинский университет. Сегодня около 570 человек, там 562, распределяется, и основная масса, больше половины, идет в лечебное учреждение Гомельской области. И уже можно предполагать, что со следующего года все такие узкие места, они будут закрыты. Зараз у Гомельскім дзяржаўным медыцынскім універсітэце дзейнічаюць 4 факультэты – лячэбны, медыка-дыагнастычны, замежных навучэнцаў і давузаўскай падрыхтоўкі. Сёлета ў ВНУ плануюць адкрыць цэнтр павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі ўрачоў агульнай практыкі. Вераніка Варашыліна, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель».